Першая пісьмовая згадка пра буцлаў датуецца 1504 годам, калі вялікі князь Аляксандр перадаў паселішча віленскім манахам-бернардзінцам. Бернардзінцы – рэфармаваная галіна манаскага ордэна францысканцаў у каралеўстве польскім і вялікім княстве літоўскім ад імя прапаведніка Бернарда Сіенскага. Апраналіся манахі ў сутану цёмна-шэрага колеру з каптуром, плашчом, насілі пояс з белай воўны. У 1591 годзе быў пабудаваны драўляны храм, у якім знаходзіўся цудадзейны абраз Маці Божай, прывезены з Рыма ў якасці падарунка ад папы рымскага Клімента VIII у 1598 годзе Яну Пацу з нагоды яго пераходу з кальвінізму ў каталіцтва. Ваявода вельмі шанаваў абраз і змясціў яго ў сваім віленскім палацы. Пасля смерці Паца абраз перайшоў да капелана Ісака Салакая, які ў 1613 годзе падараваў яго буцлаўскаму кляштару, саступіўшы просьбам монахаў. Паводле некаторых гістарычных звестак, цудоўнае з'яўленне Маці Божай айцам-бернардзінцам адбылося ў Буцлаве яшчэ ў 1588 годзе. Пасля абраду святога хрышчэння народ убачыў незвычайнае святло, якое асвяціла капліцу і хаты. З таго часу і пачаліся першыя пілігрымкі да Буцлава. Абраз праславіўся цудамі. Першы цуд зафіксаваны ў 1617 годзе вяртанне з року 5гадоваму хлопчыку Іасафату Тышкевічу, які пазней стаў вядомым святаром-кармелітам. Было апісана 42 цудадзейныя выздараўленні і эпізод з Янам Вронскім, ротмістрам надворнай харугвы Яна Кішкі, вялікага гетмана і полацкага ваяводы. Паранены ротмістр патрапіў у маскоўскі палон у 1632 годзе і змог шчасліва вярнуцца дзякуючы зароку перад абразам. У 1643 годзе майстар з Полацка Андрэй Кромер пабудаваў мураваны касцёл, для якога майстар Пётр Храмель стварыў унікальны драўляны алтар, куды і быў змешчаны цудатворны абраз. Ён быў акаймаваны срэбнай рамай з арнаментам у стылі позняга рэнесансу. У арнамент упісаныя постаці святога Казіміра і святой Ядзвігі. Усе гэтыя ўпрыгожанні належаць да найлепшых узораў ювелірнага мастацтва ў Беларусі. 6 кастрычніка 1732 года кароль і вялікі князь Аўгуст Моцны надаў Буцлаву статус мястэчка. У 1767 годзе было распачата будаўніцтва новага касцёла, і ў 1783 ён быў асвенчаны ў гонар унебаўзяцця Маці Божай. Касцёл уяўляў сабою трохнефную безапсідную дзвюхвежавую базіліку. Галоўны фасад з двумя шмат'яруснымі вежамі па баках быў аздоблены багатай дэкаратыўнай пластыкай, пілястрамі і паўкалонамі. У капліцы святой Барбары размешчаны драўляны разны алтар з веставання Найсвяцейшай Дзевы Марыі каля 1643 года, адзін з выдатных помнікаў ранняга барока на Беларусі. Захаваліся да нашага часу без пазнейшых перамалёвак выдатныя фрэскавыя роспісы касцёла. У вайну Масковіі з Рэччу Паспалітай 1654-1667 гадоў абраз быў часова вывезены ў мястэчка Саколка на Беластотчыне, але потым яго вярнулі ў храм. У выніку другога падзелу Рэчы Паспалітай Буцлаў апынуўся ў складзе Расійскай імперыі, і з 1848 года мястэчка знаходзілася ў валоданні аскеркаў, пра што сведчаць рэшткі сядзібы. Пасля закрыцця храма ў 1852 годзе расійскімі акупантамі некаторыя яго манахі бралі ўдзел у паўстанні 1863-1864 гадоў. 25 сакавіка 1918 года, згодна з трэцяй устаўной граматай, Буцлаў абвяшчаўся часткай Беларускай Народнай Рэспублікі. Тут утварылася Беларуская рада, прызначылі павятовага старшыню БНР, а жыхары мястэчка атрымалі пасведчанне народнага сакратарыяту БНР. Пасля, як і ўся Мядзельшчына, Буцлаў апынуўся ў складзе міжваеннай Польскай Рэспублікі, а па выніках 1939 года вярнуўся да БССР.
толькі 2 ліпеня 1992 года адбылася першая адноўленая пілігрымка да абраза Маці Божай Буцлаўскай. 2 ліпеня 1996 года арцыбіскуп Дамінік Грушаўскі перадаў папскую булу, у якой Маці Божая Буцлаўская абвяшчалася патронкай мінска-магілёўскай архідыяцэзіі. У 1998 годзе кардынал Казімір Свёнтак каранаваў цудоўны абраз Маці Божай Буцлаўскай папскімі каронамі. На жаль, 11 траўня 2021 года у будынку касцёла здарыўся моцны пажар, які знішчыў дах, моцна пашкодзіў скляпенне і іншыя будаўнічыя канструкцыі. У 2022 годзе, дзякуючы ахвяраванням на аднаўленне касцёла, пачалася яго адбудова.